Мінулыя выбары дэпутатаў каштавалі бюджэту краіны 10 мільёнаў долараў. 8 з іх пайшлі на заробкі тым, хто лічыў галасы выбарнікаў. Для 64 тысяч чалавек выбары – дадатковая крыніца доходу. И не жалко этим людям. Лідія Ярмошына прызнавалася, што старшыні участковых камісіяў за 30 дзён выбараў зарабляюць 880 рублёў чыстымі кожны. Старшыням акруговых выбаркамаў за 60 дзён працы плацяць 1770 рублёў. Шараговыя чальцы атрымліваюць па-рознаму, у залежнасці ад адпрацаваных дзён. За работу в день выборов получат на руки порядка 69 рублей. Плюс працоўны заробак, які захоўваецца ва ўсе дні сядзення ў камісіі. Выходзяць вельмі неблагія грошы за няпыльную працу, але толькі для сваіх. Мне заплатили, я не памятаю, может быть, 70, эквиваленте, может, 70-80 долларов за весь период. Зміцер трапіў у склад акруговай выбарчай камісіі на мінулых прэзідэнцкіх выбарах. У ягоныя абавязкі ўваходзіла час ад часу дзяжурыць у Менгарвыканкаме і сачыць за выкананнем заканадаўства ва ўчастковых камісіях. Моя коллега, якая по Беларусі, яна разумела гэта таким чынам, што сцяг павінен вісець недзе правільна, урны нейкі там павінны стаяць на нейкай адлегласці. Я же взяў правяраць пратаколы, колькі людзей прагаласаваў датэрмінова і параўнаў іх з журналамі, дзе стаяць подпісы людзей, якія прагаласавалі. Лічбы розніліся разоў у 5, і гэтак на ўсіх участках савецкага раёну Менску. Але ж звычайна чальцы выбарчых камісіяў носу ў гэта не сунуць. Хто там гэтай камісіі? Нейкія два генерала у нас было, гэта нейкія ўжо адстаўнікі такія. Это некие уже пенсионеры, вот такие взрослые. Сёлета ў кампанію трапілі толькі 12 прадстаўнікоў дэмакратычнай супольнасці ў краіне. У Менску ніводнага. Вольга прысутнічала на адным з паседжанняў, дзе фармавалі выбарчыя камісіі. Па кожнай кандыдатуры галасавалі, і не ўваходзілі толькі прадстаўнікі, якіх вылучалі мы. То есть яны галасуюць за астатніх. Усіх там асацыяцыя там шматдзетных сем'яў, беларуская аграрная партыя, там партыя працы. Ну то есть у іх быў спіс ужо загадзя падрыхтаваны, за каго трэба галасаваць. Толькі на першы погляд абіралі людзей незалежных ад розных партыяў і арганізацыяў. Яны ведаюць адзін аднаго добра, у них стасункі такія на ты. Пачуўшы ад старшыні камісіі фразу «Не вучыце нас лічыць, мы ўжо не першы раз на выбарах», Любоў зацікавілася, а каторы раз. І пашукаўшы прозвішчы чальцоў у сацыяльных сетках, у інтэрнэце, пабачыла, што ўсе яны працуюць у адной установе, і выбары для іх звыклая справа. Калі паглядзець у інтэрнэце, то сапраўды тыя ж самыя фаміліі яны могуць цягам 3 ці там 4 выбарах, ну, аднаго памяняць, напрыклад, ну, большасць тая самая. Прааналізаваўшы спісы выбарчых камісіяў, блогер Мікалай Маслоўскі высветліў, гэтак паўсюль. Большасць чальцоў тэрытарыяльных участкаў працуюць разам і кантралюе кожнага непасрэдны кіраўнік з працы. 474. Здесь 100% этот участок контролируется компанией Белавиа. Вы добрасумленна плаціце падаткі? Тады віншуем. Працу выбарчых камісіяў аплацілі менавіта вы. Па 3 рублі кожны. Проста падарылі, бо мы не можам спытаць з камісіяў за якасць іхняй працы. І хутка падорым нашыя грошы чарговы раз падчас прэзідэнцкіх выбараў. Ось дзіўна, а чаму яны не ўсталявалі нормы на хлеб ці якія-небудзь прэзерватывы? Заўсёды пытаюцца, дзе іхнія падарункі. Падарункі под елкой. Под елкой не у нас. Переклеивают стикеры, друг на друга клеят даты изготовления. Любоў да СССР і страх перад усім беларускім робяць з нашымі начальнікамі дзіўныя рэчы. І мову іх робяць савецкай і лжывай наскрозь. Паколькі чалавек на 2/3 складаецца з вады, то натуральна, што без яе ён жыць не можа. Яна ж прадукт першай неабходнасці. А цана на гэты прадукт робіцца як у СССР. Пра асаблівасці камуняцкага цэнаўтварэння сённяшняя рубрыка «Шалёныя грошы». Калі ў краіне ўсё нармальна, то ўсё вельмі проста. Прадавец вады дадае да сабекошту сваю выгаду, шукае пакупнікоў, тыя купляюць, калі ім трэба, і чым больш ён прадае, тым усім лепей. Але ж вось, савецкую мову нам паведамілі. Я тую мову памятаю і лёгка магу перакласці. Каб знайсці праўду ў савецкай мове, чытаць трэба наадварот, з канца. Перакладаю. Нейкія ананімныя чыноўнікі некалі ўстанавілі нейкія нормы спажывання вады. Дарэчы, атрымалі за тое някепскія грошы.
Ось дзіўна, а чаму яны не ўсталявалі нормы на хлеб ці якія-небудзь прэзерватывы, спытаецца цікаўны глядач. А адкажу так, устанавілі і пячаткі паставілі, і недзе тое ўсё ляжыць і выцягнуць яго, калі ім будзе трэба. Перакладаем далей з савецкай мовы на нашу. Прадаўцу захацелася змяніць існыя нормы. Матывы прадаўца высвятляць не станем, тое немагчыма. Давайце проста задумаемся. Якія рэвалюцыйныя змены адбыліся за апошнія 15 год у вашым пад'ездзе? Значыць, як старыя, так і новыя нормы спісаныя са столі? Неістотна. Істотна тое, што задарма начальства і пальцам не вырухне. Яны заўсёды вырашаюць свае асабістыя пытанні. А вось каб пазбегнуць персанальнай адказнасці за вынікі такіх вырашэнняў з 1917 года прыкрываюцца гэтак званымі советамі. Перакладаем далей. Ёсць прадавец Мінск-водаканал. І ён раптоўна прапануе. Каму? Пакупнікам? Не, савету. Гэтым разам па развіцці прадпрымальніцтва, который, у сваю чаргу, існуе пры выканаўчым камітэце другога совета, гэтым разам гарадскіх дэпутатаў. Ну, тых, вы ж ім даверылі ўсе свае інтарэсы абараняць. І ў чым канкрэтна у гэтай камедыі ваш абывательскі інтарэс? Незразумела, але чыноўнік прадаўца радуе ўсіх паведамленнем аб тым, што нейкія неназваныя і таямнічыя суб'екты гаспадарання скароцяць свае выдаткі ў выніку на 620 тысяч рублёў. Няхай сабе, гэта менавіта тыя суб'екты, которые абавязаны мыць пад'езды, ну і гэнак далей. І яны на тую суму скінуць аплату за свае паслугі. Атрымаецца, што плаціць прыйдзецца на 2,6 копейкі на чалавека ў месяц меней. А ўжо якія пад'езды чыстыя будуць. І-з-за таго гарод гарадзілі? Ды не. Натхнёны поспехам прадавец абяцае перагледзець нормы і для тых, у каго няма лічыльнікаў, і для тых, хто мае двары і гароды. Няўжо і ім зніжка па грошах выйдзе? Скора ўбачыце. Дзеля тых, хто не зразумеў, кароткі пераклад усякага паведамлення на савецкай мове. Моцная і непарушная савецкая ўлада. Надзейна трымаюць яе ў руках калгасныя камсамольцы. Таму бярыце тое, што даюць, і сядзіце ціха. Год свиньи, мы в милиции. Только-только там за 12, еще Новый год. Держали в руках iPhone, Sony PlayStation, подумали, может, ну его, не нужно, не будем дарить, пойдем дальше. Усе людзі, калі бачаць Дзеда Мороза і Снегурку, заўсёды пытаюцца, дзе іхнія падарункі. Падарункі пад елкай. Пад елкай не ў нас. Кагосьці ўжо павіншавалі Дзед Мароз і Снегурка, хтосьці толькі чакае гэтую парачку. А мы перахапілі іх паміж святочнымі справамі ды распыталі актораў, што цікавага з імі самімі здаралася пад Новы год. Камера, мотор, поехали. Снягурка Аліна і ейны Дзед Мароз сустрэлі гэты Новы год у міліцэйскім пастарунку. А ўсё з-за вулічнага абутку, які они акуратна пакінулі ў пакеце перад кватэрай кліентаў у элітным доме. А самі абулі прыгожы абутак сваіх персонажаў. А нас еще один мужчина там спрашивает, говорит, а вы обувь что тут оставляете? Ну, а мы думаем, ну, а что, если у нас уже там в Дзержинске уже не украли в подъезде, ну, тут вряд ли украдут. Аднак выйшлі, а абутку няма. Спачатку думалі, што гэта нейкі розыгрыш, бо час акурат першыя хвіліны Новага году. Я на них так сейчас смотрю, серьезно говорю, ну, знаете, это не смешно, мы ж вас поздравили. Пошукі марозавага абутку ў пад'ездзе прывялі да сур'ёзнага і прадстаўнічага суседа. Ён прызнаўся, што незнаёмы пакунак яму падаўся падазроным, і ён выклікаў міліцыянтаў. А раптам там бомба. Шукайце пакет у пастарунку. Приезжаем в милицию, реально отделение милиции по адресу, и мы еще в костюмах заходим, такие, здравствуйте, вы у нас обувь забрали с такой-то улицы, выносят этот пакет злосчастный, черный, такой опасный действительно, и говорят, ну вот сосед подумал, бомба. Аніматарка Вераніка пад Новы год пераўтвараецца ў Снягурку. Кожны на вуліцы хоча з ёй пасэлфіцца, але самыя вясёлыя ўспаміны ў яе таксама звязаныя з міліцыянтамі. З'язджала я з кальцавой у строї Снягуркі за стырном адна, без Дзеда Мороза, ехала ўжо дамоў і не зразумела, што хоча даішнік. Ці то ён спыняе, ці то ён не спыняе. Неяк незразумелая была для мяне сітуацыя. І як добрапрыстойная кіроўца, яна на ўсялякі выпадак знізіла хуткасць, на што даішнік зрабіў ёй заўвагу.
і сказаў, што маё вось гэтае паніжэнне хуткасці, гэта паводзіны не зусім характэрныя снегурачцы. І вось у мяне пытанне, як снегурачкі сябе паводзяць за струном? Даішнікі ўвогуле вельмі добра ставяцца да дзедоў Марозаў і снегурак. Бывае, могуць і парушэнне прабачыць. А калі раптам аўтамабіль прыпаркаваны не паводле правілаў, Мароз заўсёды можа аджартавацца. І мы кожны раз распавядаем, што ў нас вельмі галодныя алені, і нам трэба іх пакарміць. І, звычайна, ўсё добра, нас адпускаюць. Сучасныя дзеці, канешне, вельмі любяць і чакаюць Мароза і снягурку, але ёсць падарункі, з любоўю да якіх ім вельмі цяжка канкураваць. Но в тот момент, когда они уже подарили iPhone новый и Sony PlayStation, детям уже было неинтересно ни Дед Мороз, ни Снегурочка. Они уже разглядывали подарки. Звычайна навагоднюю парачку усе клічуць за стол. Келіх шампанскага з апошнімі кліентамі пад звон курантаў – гэта частая справа. Але аднойчы Олег трапіў у такі катэдж, што нават не пашкадаваў, калі іх пад звон курантаў праводзілі да дзвярэй. Царила атмосфера грусти, печали. Единственный, кто там был радостный, это девочка, которую мы поздравляли. Все остальные были достаточно суровые, сидели в телефонах. И когда мы поздравили эту девочку, нам сказали «все, до свидания», и как бы так оп, и отправили подальше. Калі вы ў сумным чалавеку з тэлефонам пазналі сябе, адкладайце прыладу ў бок і згадайце, як весяліліся ў дзяцінстве. І хай такі ж вясёлы будзе ўвесь ваш наступны год. С Новым годом! С новым счастьем! У гэтым годзе беларусы сталі часцей скардзіцца прэзідэнту, асабліва на суды і міліцыю. Асноўнай нагодай скаргаў застаюцца жытло і камунальная гаспадарка. Падводзім вынікі, што сёлета хвалявала беларусаў. Судоў стала амаль больш. Зараз напрыканцы года можна сказаць, што у нас больш 200 судов, такого ніколі не было, было там до 130-140. Ці то людзі сталі смялейшыя ў адстойванні працоўных правоў, ці то наймальнікі іх смялей парушаюць. У рэп уже звяртаюцца па дапамогу нават тыя, хто працуе ў сістэме кіраўніцтва справамі прэзідэнта. Больш за ўсё хвалявалі людзей дамовы матэрыяльнай адказнасці. На работнікаў гандлю наймальнік спрабаваў вешаць свае выдаткі. Па-другое, праца паводле дамоваў падраду, калі людзям проста не плацілі грошай. І тое, як звольніцца, калі ты працуеш паводле кантракту, хочаш сысці, а наймальнік не адпускае. Приток консультаций мы даем, пробачьте, больше 1500 за год консультаций. И не только сябрам профсоюза. И здесь 1/3 это не сябры профсоюза. Люди тэлефануюць з усёй краіны, прыходзяць. Зірнем, што не давала спакою людзям у камунальнай гаспадарцы. На сайт 115 бел штомесяц дасылаецца каля 200 000 зваротаў. Большасць з іх датычыць электразабеспячэння, ацяплення і гарачай вады. Затое спажыўцы сталі менш скардзіцца юрыстам на платныя медычныя паслугі. Чаще всего звонят по просроченным продуктам питания, и, как ни странно, это торты. Переклеивают стикеры, друг на друга клеят даты изготовления. На другім месцы праблемы, якія датычаць мабільных тэлефонаў і электрапобытавай тэхнікі. На трэцім пытанні з будаўнічымі матэрыяламі. Приобретают кто-то плитку облицовочную, кто-то тротуарную плитку, либо строительство там, домов, дач, вот материал, блоки. Скардзяцца і на якасць тавару, і на якасць працы. Але калі справа даходзіць да суда, спажыўцы найчасцей выйграюць. У абароны спажыўца за гэты год толькі адна прайграная справа. Ды тое яна цяпер абскарджваецца. У нашу праграму таксама звярталіся гледачы са сваім болем. Скардзіліся, напрыклад, на турыстычную кампанію, якая бярэ грошы за туры, а ў апошні момант пакідае людзей без адпачынкаў. По факту билетов нет, он нам говорит, идите, ждите дома, курьер привезет билеты. Мы такие, ну ладно, бывает, поехали домой, ждали. И курьер не приехал. Гаворка ў сюжэце ішла пра кампанію «Два сонцы», якая была вінныя грошы усім навокал і працягвала спакойна працаваць. Нарэшце, праз некалькі месяцаў на дырэктара завялі крымінальную справу, але ён паспеў з'ехаць у Іспанію і вяртацца не спяшаецца. Не задавальнялі людзей і іхнія заробкі, асабліва ў вёсках, дзе вышэй за 100-200 рублёў, як не працуй, не напрацуеш. Знойдуць за што зрэзаць. Понимаете, в колхозе не нужны аккуратные люди, которые будут трезвыми работать и
выполнять свои обязанности. Им нужны любители выпить, которых можно неправильно начислить зарплату. Абуралі людзей бяздзейнасць і абыякавасць чыноўнікаў і мясцовых уладаў. Дом гэтай шматдзетнай сям'і ў аварыйным стане, а сельвыканкам замест таго, каб дапамагчы, толькі і мог што пагражаць бацькам сацыяльна небяспечным становішчам. Если понимаешь сам вопрос, о состоянии детей, значит, ты виноват. А если бы пришли они и сказали бы, вот у вас треснули доски, значит, вы плохой родитель, значит, у вас детей надо забрать. Але варта было толькі ў Хвіневічах з'явіцца здымачнай групе, як бацькам патэлефанавалі. Справа, якая на ўзроўні аблвыканкаму не вырашалася каля года, зрушылася з мёртвай кропкі. Таму не трэба баяцца скардзіцца, бо падляжачы камень вада не бяжыць.